Сегодня мы приехали у Бремен, упершыню у гэтым горадзе. Мы приехали не ў двоих, разам з нами яшчэ моя сестра і моя маці. Яны приехали до нас у гости, і мы все разом здзейснілі вот такую вось вандроўку. Ось толькі дайшлі ад вакзала, уже ось такая прыгажосць, млын и водичка. Все, уже заходим у туристичный город. Ось такая прыгажосць открывается. Ось тут уже такие вайб великого города. У параўнанні з нашим Хамельным, конечно, это небо и земля. Подошли до церквы такой могутной, величной. Такая прыгажосць, конечно, и уже начинаются типовые немецкие домики. Прыгажосць. Сёння яшчэ вельмі добрае надвор'е, сонейка, блакітнае неба. І ўвогуле вось мама з сястрой приехали до нас у пятніцу. І вось з пятніцы сёння ўжо аўторак і вельмі добрае надвор'е. Яно не сказаць, што цёпла, не сказаць, што спякотна, але блакітнае неба, няма ветра. Вось, і вельмі такая комфортная, добрая тэмпература, таму што пацараваць, вандраваць у такое надвор'е просто задавальненне. Зараз выбираем что-нибудь на память Бремена. І вось, магчыма, возьмем вось такую нейкую фігурку. Мы раней збіралі магніты з розных беларускіх гарадоў, якіх мы былі. Вось, а ўжо зараз, калі пераехалі ў Еўропу, нешта хочацца змяніць, магчыма, будзем збіраць вось такія статуэткі. Мы былі у Боденвердеры, гэта радзіма Мюнхгаузена, і там набылі Мюнхгаузена, такога падобнага. Ну вось будзе прыгожа, такая палічка успамінаў з вандровак. Просто паглядзіце, які тут адкрываецца від. Тут розныя саборы і храмы, вельмі прыгожа. Ведаеце, мы ў Брэмене ўсяго просто літаральна хвілін 15. Мне ўжо так падабаецца, так прыгожа. Падышлі да галоўнай славутасці, вось брэменскія музыкі. І Дзіма ўжо фатаграфуе маю маму. Канешне, каля славутасці. Ну, а тут вось такая вось прыгажосць адбываецца. Просто стоим и не можем отойти от гэтых домиков, потому что выглядае вельмі прыгожа. Гэта падаецца наш першы такі вялікі турыстычны прыгожы горад, да, нямецкі. Мой дык дакладна. Ось, тому што ён па насельніцтве таксама такі ж, як наш Гановер, але ну, Гановер не такі. Гановер не турыстычны і не такі велічны, не такі маштабны. Дортмунд таксама. Дортмунд, так, Дортмунд гэта мы яго, ведаеце, выкарыстоўваем проста, каб прыехаць у аэрапорт, кудысьці з'ехаць і кагосьці сустрэць. Ось. Так што працягваем нашу вандроўку. Мы толькі што прачыталі, што гэта карацей фігура Роланда, і яна 10 метраў. Мы яе ўжо бачылі, але вось так і не скажаш, што прям 10 метраў. Але вось кажуць 10 метраў. Ось такі Роланд. Гэта галоўная плошча, і, дарэчы, гэта адна з самых прыгожых плошчаў у Германіі, у Брэмене. Вось, ну я згодна, таму што гэта сапраўды вельмі прыгожае месца. Вось. Вельмі такі класны вайб. Нейкі экскурсійны такі цягнічок, аўтобус. А зараз пойдзем вось у гэты вялікі прыгожы касцёл. Паглядзім, які ён унутры, бо звонку ён проста неверагодна выглядае.
Мы уже дошли от центра. Тут такая вулочка пригожая з брукаванкой. Зараз ідем у пошуках ежи. Ведаеце, самое любимое такое у вандроўках ісці у пошуках ежи. Ось, і зараз будем шукаць, што нам бы такога з'есці смачнога. Нашыя госці у нас ужо 4-й дзень. За гэты час мы шмат чаго наведалі, але чамусьці я не здымала гэта ва влоге. Ось, мы за гэты час былі ў Боденвердере, гэта радзіма Мюнхгаузена. Таксама калісьці абавязкова запішу з гэтага горада відэа. Вось, яшчэ мы ездзілі ў замак Хамельшенбург, таксама які знаходзіцца недалёка ад нас. І, канешне, былі ў Ганноверы, ну і пацаравалі па нашым Хамельне. У нас таксама шмат чаго ёсць паглядзець і паказаць. Падаецца, ўсё спадабалася, але сённяшняя вандроўка, яна такая яшчэ больш цікавая, напэўна, тым, што мы таксама не былі ў гэтым горадзе з Дзімам, і нам таксама вельмі цікава тут пашпацараваць. А тут ужо, глядзіце, зусім іншая проста атмасфера, зусім іншы вайб. Маці ўжо нешта выбірае сабе цікавага ўзяць. Што, мама, спадабалася? Тут прямо такі італьянскі вайб нейкі, гэтыя вузкія вулачкі. Сестра зайшла ў вінтажную краму і ўжо нешта купляе. Все просто хожу и не могу разбачить Италию, потому что такой вайб, такое солнце, просто як быццам бы ты приехал неким, ведаеце, таким летним днем у Тоскану. Такая прихожость. Мне вельмі падабаецца. Глядзіце, якія домікі прыгожыя фахверкавыя. Маці хоча набыць? Які ты хочаш, маці, набыць? Не ведаю, все прыгожыя. З сабой. Забраць у Беларусь кавалачак Германії, да? Тут таксама такі розныя. А там мы з тобой. Карацей, все ж купілі мы вось гэтую статуэтку. Яна вельмі прыгожая, такая, ведаеце, цяжоленькая. Вось яна цудоўна глядзецца у нас у нашым куточку сувеніраў. А гэта мы выйшлі ўжо да Везера, які і ў нас працякае таксама ў горадзе. Атрымліваецца, калі плыць па Везеру, можна прыплыць у Брэмен з нашага Хамельна. І Везер упадае ў мора. Вось, і, дарэчы, Брэмен знаходзіцца не так далёка ад мора, і калі ад Ганновера ехаць 4 ці 3 гадзіны на цягніку, то можна прыехаць да мора, што мы і збіраемся у хуткім часе зрабіць. Зараз, калі заходзілі купляць вось гэтыя сувеніры, дзве немкі з намі сталі размаўляць, пыталі, адкуль мы. У нас завязаўся такі смолток, але, на жаль, ён завязаўся не ў мяне, а ў Дзімы з імі. І вось я зноў падумала пра тое, як добра і трэба ведаць мову, таму што я спачатку зараз толькі на самым пачатку навучання. Вось, у мяне, магчыма, ужо ёсць напаў А1 узровень, але трэба больш. Вось я планую пайсці на курсы спецыяльныя моўныя і, канешне, вучу сама. Кожны дзень пакрыху, ну і ведаеце, ты тут, калі жывеш, усё роўна кожны дзень нейкае новае слова даведваешся, ці то з крамы, ці то з нейкай размовы, ці то з тэлебачання, напрыклад. Вось, і гэта таксама дапамагае. Але неабходнасць вучыць мову, яна вялізная. І, калі шчыра, для мяне гэта яшчэ з-за таго, каб размаўляць з немцамі, таму што мне вельмі хочацца з імі размаўляць, яны вельмі
такія гаварлівыя, з імі вельмі хочацца камунікаваць, таму я буду вучыць. Таму гэта яшчэ адзін напамін мне пра тое, што чаму мне трэба вучыць мову. Зараз, карацей, прыйшлі на Бёрдхерштрассе. Гэта лічыцца нефармальнай галоўнай вуліцай Брэмена. Вось, яна ўсяго 100 метраў, але нейкая занадта прыгожая. Так што мы вырашылі па ёй прайсціся. Слухай, такое сонейка, да? Ой, кайф просто. Вось. Так што мы вырашылі па ёй прайсціся, але, слухайце, настолькі вось розныя нейкія стылі ў гэтым горадзе. Просто вельмі такі разнастайны, я б сказала. Боженькая, вузенькая вуліца, але за сонейкам нічога не бачна. Тут таксама прыгажосць. Бачыце, яна ўся з такой чырвонай цэглы, можна сказаць. Вельмі прыгожа. Nee, gleich nicht. Тут, карацей, стаяць кніжкі на ўсіх мовах. Ну, на шмат якіх мовах. На беларускай, на жаль, няма. Знайшлі па-руску. Можна таксама пачытаць брэменскіх музыкаў. Падняліся на мост. Везер цячэ. Тут такія домікі прыгожыя, дзе мы ўжо пайшоў. Ну і вось таксама такая набережная. Прыгожа, канешне, падабаецца. Так цёпла, так добра. Літаральна толькі што сястра скінула відэа, як замятае Мінск снегам поўнасцю. Вось. І у іх там, напэўна, ці мінус, ці 1 градус. Тым часам у Германіі зараз плюс 15, цёпла. Усе нас пужалі, калі мы вырашылі пераязджаць халодным кліматам, дажджамі, шэрасцю, усім такім. Вось, такое надвор'е трымаецца ўжо тыдзень. Я спадзяюся, будзе трымацца. Ну, ўсё роўна нешта адбываецца з кліматам, падаецца, паўсюль зараз. Вось, але пашанцавала, што ў Нямецчыне яно адбываецца у добры бок. А вось гэта мы прыйшлі з гэтага моста, атрымліваецца на паўвостраў. І вось тут такая вуліца, такі квартальчык. Мы спачатку думалі, што гэта ўвогуле востраў, але не. Яна проста з двух бакоў, з абедзвюх, акружана вадой, везерам. Вось, але таксама цікава, ведаеце, так, што ты ідзеш па вулічцы, і у цябе з двух бакоў вада. Вось, слухайце, ну, мне падабаецца. Цэгла такая чырвоная. Класна. Прыгожа. І глядзіце, падышлі так прыгожа проста. Такі казачны від. Вось мы падобныя, дарэчы, купілі падобную паштоўку, да? Вельмі падобную на гэты від. Прыгажосць, канешне. Карацей, вырашылі яшчэ зараз пакатацца на трамваі. Тут няма метро, хаця гэта вельмі вялікі горад. Больш за 500 тысяч тут жыве, але тут няма метро, тут усё замяняюць трамваі. Вось, ён проста па ўсім горадзе і па турыстычным цэнтры, і там на акраінах усюды ёсць трамвайныя шляхі. Вось. І гэта таксама вельмі-вельмі
ну, класно. Ми зараз хочемо покататися, поглядіти. Ось. А ще він вельми велосипедний, так, город? Так, инфраструктура для великов просто поколепшая, что я бачу в Германии. 2 полосы, развязки, выделенные полосы, особливые светофоры для их. Просто шиковно. Так, хочеться вже нарешті купити велик і покататися, да? Там номер вельми зручный для великов, ну, Бремен, конечно. Так. Вау. Duxheide City Center, BSAG Kundencenter, zentraler Umsteigepunkt. Короче, на этом трамвае приехали, тут крыху уже у спальники, можно сказать. Але слухайте, тут такие спальники пригожие, просто поглядите, что это такое за пригожость. Вельми утульные вулочки. Вельми, ну пошли по ёй. Вельми пригожа. Ще просто гэтыя велики. Вельми классно. Все уже, правда, отцветае, але покажу вам. Якія пригожие. Тут розныя расліны. Там таксама нешта квітнее. Слухайте, ну пригожосць, конечно. Да, вось таксама магнолія. Вельмі нам падабаюцца гэтыя вулічкі. Зайшлі зараз яшчэ на одну вулачку. Паглядзіце, якая утульная. Тут, па-першае, вось такія расліны прыгожыя, яркія. І вось такія домікі разнакаляровыя, маленечкія. Класна. Вельмі прыгожа. Падышлі, карацей, да Везера зноў, але як бы са спальніка, са стороны спальніка. Паглядзіце, колькі людзей тут падшывае. Просто, ну, такім надвор'ем, канешне, самае тое паляжаць, адпачыць. Вельмі класна. Прыгажосць, адным словам. А за нами Везерштадион. А, да, до речі, так. Дима нагадує. Так, то команда Вердер, бременський, ось там гуляє. Да. І як їх там називають? Музиканти, музики? Музики, так. Тому що, да, тому що бременські музики. Зелений колір основний. В свої часи був вельми такий безпековий клуб, зараз так, в свої часи. Так. Все, ми вже йдемо на вокзал. Вже наш шпацер закончений. Ось, вже зараз будемо їхати додому. Ось. До речі, спочатку показувала вам ось гэты млин. І ось тут скончую свою вандроўку. Все, дякую вялікі, што былі з намі. Спадзяюся, відэа з вандроўкамі будуць з'яўляцца часцей, бо зараз ужо больш цёпла стала, больш энергіі, ведаеце, ездзіць. Таму шчыры дзякуй, да новых сустрэч.